Сёння з изолятару часовага ўтрымання пасля месяца адміністратыўнага арышту выйшаў на волю Алексей Каневскі. Яго падманам затрымалі 8 верасня ў зале суда, куды выклікалі ў якасці сведкі і двойчы пакаралі 15-дзённым арыштам. Алексей – чалец ужо знакамітай гомельскай сям'і Каневскіх. Ягоную маці, спадарню Таццяну, сябру ініцыятыўнай групы Святланы Ціхановскай асудзілі на 6 гадоў калоніі, а старэйшага брата Дмітрыя на 3. Мы распачынаем аб'ектыў. Мяне завуць Александр Пуціла. Добрый вечар. Роўна 30 гадоў таму распаўся Саюз Савецкіх сацыялістычных рэспублік. Ці існуе ностальгія па такой радзіме? Імперія і камуністычны рэжым былі моцна звязаны адно з другім, пераплецены, пераблытаны, і крах камуністычнай сістэмы аўтаматычна вёў да краху імперіі. Эстонія не верыць, што мігранцкі наплыў можа абмежавацца толькі межамі Польшчы і Літвы і ўслед за Украіною рыхтуе адпор загадзя. У адрозненні ад Беларусі, Расіі нікога не трэба прывозіць самалётамі. Дастаткова актывізаваць людзей на ўласнай тэрыторыі, якія жадаюць нелегальна трапіць у Еўропу. Без права на развітанне. Сёння памёр мой дзядуля, у яго фактычна няма сваякоў, якія могуць яго пахаваць. Маці ў турме, я на эміграцыі, бабуля памерла. Пачынаем нашае выданне наўпроставай сувяззю з Эрбілем у Іраку. Там працуе Сергей Пацасон, наш карэспандэнт, які працягвае распавядаць усім нам у іракскім Курдыстане, што адбываецца. Што цікавага, Сергей? Добрый вечар. Вітаю, Алесь, вітаю спадарства. Сёння мы працягвалі пошукі адказаў на пытанні, якімі задаюцца ўсе. Чаму людзі адсюль з'язджаюць, што ім пагражае і чаго яны шукаюць у Еўропе. Сёння мы дзеля гэтага выехалі з гораду, накіраваліся ў правінцыю і наведалі лагер сірыйскіх уцекачоў Дарашакран. Там пражывае на дадзены момант каля 12 тысячаў чалавек. Гэта выглядае як вялізны гарадок, дзе ёсць 3 школы, ёсць больніца, ёсць крамы, ўсё функцыянуе нібыта нармальна. Але ўсе гэтыя людзі страцілі свае дамы, кожны са сваёй драмай і са сваёй трагедыяй. Усе гавораць пра тое, што яны хочуць лепшага жыцця, таксама многія выбралі і беларускі маршрут. Для некаторых гэты маршрут скончыўся няўдала і яны вярнуліся. Чаму Нямецчына? Таму што там, як яны гавораць, аплочваецца жытло, таксама можна атрымліваць дапамогу грашовую. І гэта ўсё іх прыцягвае. Ну і перадусім гаворка ідзе пра тое, што ёсць нейкая стабільнасць і будучыня для дзяцей. Усе яны паўтараюць, што не хочуць жыць так, як жылі іхныя дзяды, альбо як, напрыклад, жывуць яны самыя. Гучаць, напрыклад, такія параўнанні, што Александр Лукашенко, ягоны рэжым горш абыходзіўся з курдамі, чым рэжым Саддама Хусейна, які таксама вельмі жорстка да іх ставіўся. Мы шукалі адказы таксама, як выглядалі і выглядаюць яшчэ гэтыя маршруты, хаця ўжо гавораць пра тое, што гэты маршрут беларускі закрываецца. Сёння ў нас удалося паразмаўляць з гандляром, гэтак званым жывым таварам, чалавекам-кантрабандыстам, і ён распавядаў усе гэтыя схемы. Гэта інтэрв'ю, пра якое мы дамаўляліся цягам тыдня, яно ўдалося, і я спадзяюся, што яго вы, шаноўныя гледачы, пабачыце ўжо ў бліжэйшую нядзелю у выданні тыдзень, бо вельмі было складана на яго дамовіцца, але там прагучаць вельмі сур'ёзныя сенсацыйныя заявы ў гэтым інтэрв'ю, у тым ліку пра новыя маршруты, бо калі беларускі маршрут зачыняецца, то што далей? Гэты адказ ужо ў выданні тыдня, у нядзелю. Заахвочваю абавязкова быць з намі. Алесь. Дзякуй вялікі, Сергей. Працягваем сачыць за жыццём іракцаў і нагадваем, што ў Сірыю адпраўляюць мігрантаў. У Сірыі яны падвяргаліся палітычнаму пераследу.
Працягваем праграму. Еўракамісія прапанавала даць Польшчы, Літве і Латвіі права рэгістраваць прашэнні аб прытулку на працягу 4 тыдняў. Сёння правілы еўразвязу вылучаюць на гэтую працэдуру ўсяго 10 дзён. Папраўкі таксама дазволяць 3 краінам не весці зарэгістраваных просьбітаў прытулку ў спецыяльныя цэнтры, атрымаць іх 4 месяцы на мяжы. Тым часам Польшча і краіны Балтыі актыўна будуюць бар'еры на вонкавых межах еўразвязу. Пра тое, як гэта адбываецца з Эстоніі, распавядзе Александр Папко. За моей спиной, за сухим рэчышчам ракі Нарва, пачынаецца Расея. Мы знаходзімся ў Эстонії. Калючы дрот, які вы можете бачыць, тут нацягнулі ўсяго некалькі дзён таму. Прычынай яго з'яўлення стаў міграцыйны крызіс, справакаваны ўладамі Беларусі. Умацоўваць мяжу эстонскія ўлады адправілі вайскоўцаў і рэзервістаў, удзельнікаў рэгулярных мабілізацыйных вучэнняў ШИП. З рэзерву прызвалі амаль 1700 чалавек. Мобілізацыйныя вучэнні павінны былі адбыцца ў любым выпадку. Незадоўга да іх пачатку мы паглядзелі на сітуацыю на мяжы Беларусі з Польшчай, Латвіяй і Літвой і выказалі здагадку, што мы можам сутыкнуцца з такой жа праблемай з боку Расіі. Таму мы скарэктавалі сцэнар вучэнняў. Мы вырашылі пабудаваць нешта канкрэтнае. Калі б мы будавалі аналагічнае агароджа на палігоне, простой карысці для дзяржавы не было б. Працягласць эстонска-расійскай мяжы 294 кіламетры. Яна ўсяго на чвэрць карацейшая за мяжу Польшчы з Беларусю, дзе на пачатку лістапада ўлады Беларусі сабралі каля 4000 мігрантаў з Блізкага ўсходу. Эстонскія вайскоўцы ўсталявалі агароджы толькі на некалькіх участках, якія раней выкарыстоўвалі кантрабандысты. Мы закрылі драцянымі агароджамі прыкладна 25 кіламетраў нашай мяжы. Цяпер мы абсталёўваем мяжу паскоранымі тэмпамі. Гэты працэс ідзе ўжо больш за 10 гадоў. Мы ўсталёўваем камеры, радары, размяшчаем беспілотныя апараты. А калючы дрот – гэта толькі часовая мера на тых участках, якія мы яшчэ не абсталявалі. Пакуль міграцыйную сітуацыю памежнікі ацэньваюць як спакойную. У гэтым годзе было некалькі спробаў нелегальнага перасячэння мяжы, якраз на тых участках, якія мы ўмацоўвалі разам з войскам. Але я не магу сказаць, што нядаўні крызіс неяк паўплываў на нашу штодзённую працу. У студзені-кастрычніку праз тэрыторыю ўсходніх суседзяў у еўразвяз нелегальна прыбылі каля 8000 чалавек. Гэта ў 2 разы менш за плыні нерэгулярнай міграцыі, якія ідуць у еўразвяз праз Канарскія выспы, Марока і мяжу з Турцыяй, а таксама ў 6 разоў менш, чым патокі праз Італію і Балканы. Аднак рост на ўсходнееўрапейскім кірунку найбольш значны – у 15 разоў. Кіраўнік памежнай службы еўразвязу Фабрыс Лежэры нядаўна падкрэсліў, што мігрантамі сталі маніпуляваць урады, якія жадаюць націснуць на аб'яднаную Еўропу. У адрозненні ад Беларусі, Расіі нікога не трэба прывозіць самалётамі. Дастаткова актывізаваць людзей на ўласнай тэрыторыі, якія жадаюць нелегальна трапіць у Еўропу, а затым прывезці іх да мяжы цягнікамі ці аўтобусамі. З гэтай пагрозы трэба лічыцца, як і з іншымі пагрозамі, якія заходзяць ад дзеянняў расійскага войска і спецслужбаў. Рэзкае пашырэнне плыні нерэгулярнай міграцыі на межах еўразвязу з Расіяй адбылося толькі аднойчы. У 2015 годзе праз Расею у Нарвегію і Фінляндыю без візаў на працягу 3 месяцаў перабраліся 6000 чалавек. Да паўтарэння падобнага крызісу Эстонія гатовая, запэўніваюць вайскоўцы. У выпадку сур'ёзнай небяспекі мы б не сталі абмяжоўвацца такімі агароджамі і ўмацавалі мяжу значна лепш. У гэтых вучэннях задзеяны і іншыя падраздзяленні, якія таксама здольныя дапамагчы. У параўнанні з даковідным 2019 годам колькасць нелегальных перасячэнняў межаў вырасла на 18%, паведамляе памежная служба еўразвязу. Каб супрацьстаяць нерэгулярнай міграцыі, агароджы і сцены будуюць 9 краінаў еўразвязу. Сярод іх Грэцыя, Балгарыя, Аўстрыя, Угоршчына, краіны Балтыі і Польшча. У будаўніцтве агароджы ля мяжы з Беларусю польскім вайскоўцам дапамагаюць эстонскія калегі. Тактычная група 70 чалавек прабудзе ў Польшчы да канца года. Александр Папко, Белсат. СССР як суб'ект міжнароднага права і геапалітычная рэальнасць перастае існаваць. Адзіны у белавежскім пагадненні радок, які 30 гадоў таму адразу падтрымалі кіраўнікі колішніх савецкіх рэспублік Расіі, Беларусі ды Украіны. Сёння палітолагі кажуць пра непазбежнасць распаду Савецкага Саюзу і канстатуюць, што залежнасць Беларусі ад Расіі застаецца моцнаю. Юлія Цяльпук працягне. Нарадзіўся ў СССР у год ягонага распаду 1991, жыў фармальна ў незалежнай Беларусі. Зміцер Кулакоў кажа, што ягоныя бацькі не былі прыхільнікамі перамен. Тюрьма народов это распалась, они жалели об этом. Ну вот так вот. И отец мой воевал в Афганистане, в принципе, не понимает
Ну, я, допустим, не вижу, за что вот пацанов положили вот этих. Ну, ни за что. Што такое злачынствы супраць свайго народу Зміцер адчуў у 2020 годзе, калі атрымаў 3,5 гады хіміі за палітычныя погляды і ўцёк за мяжу. Параўноўвае метады сілавікоў з тэрорам, уласцівым савецкаму НКВД. Калі Зміцер нарадзіўся 30 гадоў таму, Савецкі Саюз перастаў існаваць, але не знянацку. У восені 91-го года усе рэспублікі СССР ужо прынялі дэкларацыі аб суверэнітэце, і многія з іх прагаласавалі за незалежнасць. Сілавой спробою захаваць саюз быў жнівеньскі путч ГКЧП, і мірнаю ўжо пасля правалу путча стаў праект новай саюзнай дамовы аб захаванні дэмакратычна абноўленага саюзу. Праблема ў тым, што Савецкі Саюз мог існаваць толькі як таталітарная імперія. Імперія і камуністычны рэжым былі моцна звязаны адно з другім, пераплецены, пераблытаны, і крах камуністычнай сістэмы аўтаматычна вёў да краху імперіі. Але крызіс трэба было вырашаць, таму Барыс Ельцын прыняў прапанову старшыні Вярхоўнага Савету Рэспублікі Беларусь Станіслава Шушкевіча прыехаць на перамовы. На аэрадром пад колішнім ваенным гарадком Засімавічы на Пружаншчыне расійская дэлегацыя таемна прыбыла 7 снежня. Адтуль у белавежскую рэзідэнцыю Віскулі. Ад Украіны Леонід Краўчук, ужо абраны першым прэзідэнтам краіны, Станіслаў Шушкевіч і прэм'ер Вячаслаў Кебіч ад Беларусі і колішні кіраўнік Расіі неспадзявана выпрацавалі заяву аб стварэнні садружнасці незалежных дзяржаваў і ўзгаднілі формулёўку. СССР як суб'ект міжнароднага права і геапалітычная рэальнасць перастае існаваць. Праз 8 дзён Савецкі Саюз афіцыйна распаўся. Што было б, калі б Саюз захаваўся? Разважаюць расейцы. Так бы и жили сообща, продолжали. Единым государством. Да было бы, конечно, лучше, чем сейчас. Гораздо. Но так натворили делов, не подумав. Не было бы ни России, ни Украины, ни Беларуси. Был бы один советский народ. Жыхары меншых рэспублік, якія разам з развалам імперыі атрымалі незалежнасць, разважаюць інакш. Пропала бы украинская мова. Знікла б украінская мова. Беларуская прападае ўжо амаль цалкам. Уплыў Масквы на Прыбалтыку быў бы мацнейшы. Ми загубили багато людей. Ми згубілі шмат людей, згубілі частку тэрыторыі. Я лічу, што не варта было рэзка адмяжоўвацца ад Расіі. Трэба было неяк супрацоўнічаць. Україна, скоріше за все, перебувала в тих Украіна, хутчэй за ўсё, перабывала б у тых самых тэрытарыяльных межах, але на сённяшні дзень быў бы ніжэйшы ўзровень жыцця ў тых рэспубліках. Быў бы таталітарызм і дыктатура. Уплыў Расіі дагэтуль застаецца моцным у большасці былых рэспублік. На думку палітолага Валера Карбалевіча, наймацнейшы ён у Арменіі, а за ёю цвёрда ўмацавалася Беларусь. У юбілейны год распаду СССР межы Беларусі і Расіі абцягваюць калючым дротам. Тое супрацьстаянне, якое было падчас халоднай вайны, яно цяпер аднаўляецца ў новым выглядзе, аднаўляецца ўжо не паміж Савецкім Саюзам і Захадам, а паміж Расіяй і Захадам. Расія ў гэтую халодную вайну змагла прыцягнуць толькі адну былую постсавецкую краіну – это Беларусь. Нязменная ўлада, нязменны курс. Каму не падабаецца турма ці эміграцыя. Гэтак Даніла Гаркавы, які нарадзіўся ў канцы лістапада 91-го года, лічы падчас распаду СССР з усталяванымі Лукашэнкам правіламі гульні пазнаёміўся толькі летась, пасля чаго эміграваў. Я все равно не рассматриваю Литву как какую-то возможность для себя здесь остаться, жить. То есть я все равно живу в контексте того, что я вернусь домой в Беларусь. Понятно, что это будет не завтра, не через месяц. Даніэл, як і тысячы беларусаў у эміграцыі, грамадскі актывіст, які набліжае Дзень незалежнасці Беларусі ад лукашэнкаўскай і крамлёўскай палітыкі. Юлія Цяльпук, Белсат. Градзянскі журналіст і палітвязень Анджэй Пачобут другі раз стаў журналістам году ў Польшчы. Лаўрэата галоўнай журналісцкай прэміі нашай суседняй краіны абірала не журы конкурсы, а сама журналісцкая супольнасць праз галасаванне рэдакцыі. 48-гадовы Анджэй Пачобут, вядомы журналіст і грамадскі дзеяч, сябра незарэгістраванага Саюзу палякаў у Беларусі. Сёлета 25 сакавіка да яго прыйшлі з ператрусам і затрымалі паводле так званай справы палякаў разам з кіраўніцаю Саюзу палякаў Анжелікаю Борыс. Ён адмовіўся ад вызвалення ў абмен на выезд з краіны. Праваабаронцы прызналі Анджэя Пачобута палітвязнем. Цяпер ён застаецца ў жодзінскай турме з абвінавачваннем у нібыта распальванні варожасці і рэабілітацыі нацызму. Яму пагражае ад 5 до 12 гадоў зняволення. У 2011, нагадаем, Анджэй Пачобут атрымаў у Польшчы званне журналіста года. Сёлета
Польшча ўзганаравала яго медалём свабоды слова. Праваахоўны бок цалкам кантралюе сітуацыю ў Беларусі, заявіў генеральны прокурор Андрэй Швед. Любыя праявы экстрэмізму і тэрарызму будуць спыняцца, а вінаватыя панясуць пакаранне. Ніводнай крымінальнай справы па фактах смерцяў і катаванняў пасля выбараў дагэтуль не распачатыя, а ціск у краіне не спыняецца. Працягне Ірына Дарафійчук. Галоўнага рэдактара інтэрнэт-выдання «Ежедневнік» Сергея Сацука пасля ператрусу забралі ў следчы камітэт. Сайт выдання заблакавалі. За некалькі дзён да таго «Ежедневнік» пачаў праект пра беларускіх тэрарыстаў. Магчыма, новы ціск на партал звязаны менавіта з гэтым, а магчыма, проста прыйшла чарга. Стала вядома таксама пра затрыманне былога кіраўніка Менскай філіі «Маладога фронту» і карэспандэнта радыёрацыі Змітра Хведарука. Родныя пацвярджаюць затрыманне былога палітвязня і шукаюць для яго адваката. У спісах затрыманых з'явілася прозвішча праграміста, сузаснавальніка і распрацоўніка праекту Wi-Fi Map Дмітрия Плашчынскага. Ранее был подписан на телеграм-каналы, которые ныне признаны деструктивными, экстремистскими. От телеграм-каналов этих я отписался. Ранее участвовал в беседе с Антоном Торко. Кадравую чыстку зладзіла Акадэмія мастацтваў. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу BY Culture, з установы звольнілі больш за 20 выкладчыкаў, якія год таму адмовіліся падпісваць праўладныя лісты. Сярод звольненых прарэктар па навучальнай працы Алена Бохан, якая не падпісала загаду пра адлічэнне студэнтаў-пратэстоўцаў. У палітзняволенай Валерыі Касцюговай, якую ўжо больш за 5 месяцаў утрымліваюць у следчым ізалятары Наваладарскага, памёр бацька. Дачка Валерыі Настасья піша пра гэта ў сваім твіттары. Сёння памёр мой дзядуля, у яго фактычна няма сваякоў, якія могуць яго пахаваць. Маці ў турме, я на эміграцыі, бабуля памерла, ягоны сын, мой дзядзька таксама памёр даўно. Мой бацька памірае ад раку, і ў мяне пачынаюць заканчвацца сваякі, з якімі я магу пагаварыць. Палітзняволенай праваабаронцы Марфе Рабковай у следчым ізалятары не даюць прайсці медычнае абследаванне, а таксама вяртаюць лісты, у якіх яна піша пра колькасць выстаўленых ёй крымінальных артыкулаў, ці пералічвае іх. Уклала учора ў ліст запіску цэнзару, дзе распісала, што няма такіх прававых нормаў, паводле якіх я не магу напісаць артыкулы. Я ж не пішу пра сутнасць абвінавачання, у чым канкрэтна мяне абвінавачваюць. Марфу Рабкову абвінавачваюць паводле 11 артыкулаў крымінальнага кодексу. Ёй пагражае да 20 гадоў зняволення. Ірына Дарафійчук, Белсат. Пры ўсім гэтым суме ўсё ж такі набліжаецца Божае нараджэнне, час святла, і Леан Шэперс з нямецкага Мёрсу у папярэднія гады пачынаў рыхтавацца да свята ўжо ў верасні. Дом і сад асвятлялі тысячы ліхтароў, а ля сажалкі стваралася лядовае мястэчка. Запачаткаваў традыцыю бацька цяперашняга гаспадара, і Леон Шэперс спадзяецца, што пасля пандэміі каляднаму дому вернецца былая велічнасць. Нам давялося паменшыць экспазіцыю больш як і ў палову, бо не так шмат месца спераду. Ззаду мы звычайна размяшчаем 130 тысяч лампачак, але тут спераду можна размясціць толькі 40 тысяч. Так што гэта вялікае скарачэнне, але лепш, чым нічога, лепш, чымся ўсё ў цемраве. Звычайна мы адкрывалі б наш садок з глінтвейнам штодня, але сёлета мы можам адкрывацца толькі ў выходныя цягам 3 гадзінаў, бо, на жаль, наведнікі не прыходзяць. Налета мы пабачымся зноў, калі калядны дом у Мёрсе зноў стане велічным. І з такім спадзевам я зычу вам шчаслівага Божага нараджэння і шчаслівага Новага году. Аб'ектыў на сёння скончаны. Далей у нашым эфіры размова Віталія Цыганкова з эканамістам Львом Львоўскім на тэму антысанкцыяў беларускага рэжыму, што далей будзе з імпартнымі прадуктамі і хто атрымае права на карыстанне імі ды ў якой форме. Пра гэта неўзабаве, а ў мяне на гэты час усё. Да пабачэння.